Добрый дзень! Беларусь для нас самая родная, дарагая сэрцу бацькаўшчына, таму што яна засталася нам ад бацькоў і прадзедаў. Нашы продкі гаварылі: памятай свае карані, не губляй сувязь пакаленняў. Гэтаму мы вучым сваіх дзяцей і робім усё магчымае дзеля захавання беларускай спадчыны. Сям'я, сямейныя каштоўнасці, звычаі, абрады – гэта важнейшы падмурак, на якім будуецца жыццё любога чалавека. Што такое для чалавека сям'я? Гэта слова, якое зразумела ўсім. Яно з першых імгненняў побач з кожным з нас. Сям'я – гэта дом, тата і мама, блізкія людзі. Сям'я – гэта агульныя клопаты, радасці і справы. Гэта любоў і шчасце. Лялька – носьбіт сямейных каштоўнасцей, радавой інфармацыі. Народныя лялькі з'яўляюцца часткай традыцыйнай культуры. Традыцыйная славянская народная лялька-сям'я з давніх часоў лічыцца аберэгам для тых, хто хоча прымножыць свой род, мець здаровых дзяцей, дзе клапоціцца пра каханне і ўзаемаразуменне паміж дзецьмі і бацькамі. Для лялькі нам спатрэбяцца ніткі, скрутка, хустка, спадніца, фартук, матэрыялы для дзетак, матэрыял для галавы і павоек. Ну вось, пачнём. Для таго, каб зрабіць нашу прыгожую ляльку, мы павінны ўзяць скрутку, так, і вось такую загатовачку, якая у нас уже ёсць. Адразу мы павінны зрабіць две ручкі. Так, калі ласка, Анжеліка. Мы зараз зробім ручкі і затым будзем злучаць вось гэтай скрутачкай. Я буду так намываць. Усе вузлічкі робяцца 3 разы. Так, другая рука. У працэсе вырабу такіх лялек нельга выкарыстоўваць нажніцы і іголкі. Зараз мы будзем злучаць нашу загатовачку ось таким чином. Так, і смітикон наш працює таким чином. Допомагати розкажіть. І замацуємо ниткою червоного кольору. Наступне нам треба спадниця.
Красного треба. І ще нам треба хустка. Лялька-сям'я може мець 5 діток або 6. Ми будемо робити 6 діток. І лялька буде як основа маті і тати. Ну ось, лялька у нас трималася, треба зараз зробити діток. Усі дітки у яе повинні бути однакового паміру, бо всі дітки кохані і всі однакові прямотою. Так, ось таким чином. Зараз скручуємо. Затем будем одевать хусточку. Ми трошки забулися погоні пов'язати. Зараз ми зробимо. Ну, ось така помощниця буде погонник делать. А остальные детки у нас уже готовые. Ну ось,
Треба зараз діток прив'язати до мотору. Будь ласка. Все добре поміститься, наші дітки. І ручки мотори так само повинні діток ось таким чином об'єднати. Ну, ось наша пригожа лялька готова. Усім дякую за увагу.